хатнія каўбасы з часнаком, каляндрай, у кладоўцы цёмнай вешаю гірляндай. На каляды волечка каўбасу дастане, ад крамяных кольцаў стол святочным стане. Для такіх артыстаў мне не шкада і каляднага застолля. Сустракайце ансамбль «Рытмы сэрца» з Гомеля. Цяпер мы завітаем да калектыва «Рытмы сэрцу», які знаходзіцца ў гомельскім гарадскім цэнтры культуры. Самай маладой удзельніцы 55 гадоў, але жыццёвай энергіі могуць пазайздросіць 30-гадовыя. У вакальным ансамблі усяго 25 удзельнікаў. Людзі, хаця пераважна пенсійнага ўзросту, але сваім непамерным энтузіязмам і любоўю да жыцця натхняюць усіх навокал. Яны, як бачыце, не адстаюць ад папулярных тэндэнцый і ў танцы, і ў музыцы. Упэўнены, што толькі такім чынам можна прывіць густ маладога пакалення до родной спадчины. Мы делаем наши белорусские песни, хотели бы на многих языках мира сделать, и у нас уже есть задумка, мы работаем над этим, несколько песен наших уже в работе, вот и одну песню мы на конкурс уже дали, чтобы наши песни белорусские знали, ведали во всем свете, как мы поем. Вера Тимофеевна уласным прыкладам доказывае, пераемнасць у музыцы ўсё ж таки ёсць. Яе дачка і сын таксама таленавітыя музыкі. Болей за то, сын рэпер Сярога. Знаете, я вообще очень рада и довольна, что мое увлечение музыкой, мое желание петь и любовь к песне воплотилась в моих детях. Ансамбль ужо прымаў удзел у мінулым сезоне праекта «Песні маёй краіны». На гэты раз калектыў паставіў больш высокую мэту – абавязкова перамагчы. Болей за то, ёсць ужо і план, што зробяць, калі перамогуць. У нас каждый раз, когда мы пытаемся в каком-то конкурсе участвовать, есть своя, вот как вы говорите, у Бурановской бабушки, у них мечта была построить церковь. У нас мечта купить себе костюмы, баян и автобус для городского центра, чтобы мы могли выступать на селе. Танцуюць, і скуль жа толькі энергію бяруць. Мабыць, з космоса спяваюць ва унісон з сусветам. Так што, калі, не дай Божа, сэрца выдасць не вельмі добрую кардыяграму, не спяшайцеся хватацца за карвалол або валідол. Ад такой музыкі сардэчны рытм у момант прыйдзе ў норму. Нашу лягоніку ва ўсім свеце паважаюць, і песні аб ёй на розных мовах спяваюць. Моя
А што робіцца, людцы добрыя? Што робіцца? Вось так беларуская лявоніха і разыдзецца па ўсім свеце. Як лічыце, каханенькія, родненькія, а? Настоящая лявониха на орбите, правда? В общем, дорогие земляки, молодцы, просто по полной программе отстегнулись. Вот. А судя по шпагатам, так у вас все впереди, правда? Спадар Камоцкі, даражэнькі, скажыце, калі ласка. Ну, вельмі прыемна, што так вот агульнавядомая такая песня, як лявоніха, танец такі, мы ўсе з дзяцінства ведаем, але тут вот такая незвыклая трохі такая трактоўка. Мне вельмі спадабалася тое, што наша дзяржава, яна заўсёды была шматканфесійнай, яна была шматнацыянальная, і тут вот прышпілілі нашу лявоніху яшчэ да астатніх, і вельмі прыемна. Дзякуй вялікі. Дзякуй, нашы родненькія. Яшчэ 100 год жыцця кожнаму з вас. Звяртаем вашу увагу, як змяніліся вынікі галасавання.